Працяг будзе. Рэгіянальнае свята «Залатая пчолка» збірае сябру ўзладзіць у Клімавічах 28 мая. Удзел у свяці бяруць дзіцячыя творчыя калектывы Беларусі і блізкага і далёкага замежжа, усяго каля 300 удзельнікаў. Конкурснай праграмы сёлета не прадугледжана. Нагадаем, згодна з пастановай Савета міністраў Беларусі, прынята рашэнне міжнародны фестываль дзіцячай творчасці «Залатая пчолка» праводзіць раз на два гады. Так, 16-й фестываль пройдзе ў наступным годзе. Аднак арганізатары вырашылі не адмаўляцца ад свята дзяцінства. «Залатая пчолка» збярэ сябру напярэдадні міжнароднага дня дзіцяці. Рэгіянальнае свята ў Клімавічах распачнецца 6-м па вуліцы Савецкая палове 11-га. Потым гала-канцэрт, а далі на розных пляцоўках адбудуцца спаборніцтвы па веларэйсінгу, конкурсы малюнкаў на асфальце і вызначэнні містера і міс «Залатая пчолка» і шмат чаго цікавага. Свята сяброўства і самай бесклапотнай пары. Запрашаем.